У той час Езус, убачыўшы натоўпы людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, нібы авечкі, якія не маюць пастара. Тады ён кажа вучням сваім: «Жніво вялікае, ды работнікаў мала. Дык маліце гаспадара жніва, каб выслаў работнікаў на жніво сваё». І паклікаўшы 12 вучняў сваіх, ён даў ім уладу выганяць нячыстых духаў і лячыць усялякую хваробу і усялякую немач. Імёны ж 12 апосталаў былі такія: першы Сымон, называны Пятром, і Андрэй, брат яго, Якуб Забыдея і Ян, брат ягоны, Філіп і Барталамей, Тамаш і Мацвей мытнік, Якуб Алфеяў і Тадэвуш, Сымон Кананіт і Юда Іскарыёт, які і здрадзіў яго. Гэтых 12 паслаў Езус, наказваючы ім: «На шлях паганцаў не ідзіце і ў гарады самарыйскія не ўваходзьце. Найбольш ідзіце да авечак з дому Ізраіля, якія загінулі. А ідучы абвяшчайце, кажучы: наблізілася валадарства нябеснае. Хворых аздараўляйце, мёртвых уваскрашайце, пракажоных ачышчайце, злых духаў выганяйце. Дарма атрымалі, дарма давайце». Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Дорогие браты и сестры, знакаміты урывак з Євангелія, які увесь час чуецца асабліва тады, калі мы нейкім чынам святкуем ці адзначаем штосьці звязанае з пакліканнем. Звычайна там у семінарыях, калі рыхтуюцца клерыкі да пасведчанняў, заўсёды ім чытаюць гэта Евангелие. Нейкія рэкалекцыі вядуць для тых, хто адкрывае сваё пакліканне, таксама гэта Евангелие, бо сапраўды вельмі часта гэта Евангелие чытаецца як заклік Хрыста да тых, хто хоча быць апосталамі. Вось гэтыя словы: «Жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала». І звычайна гэтыя словы адносяць да святароў, да манахаў, сясцёр законных, тых, хто больш сваё жыццё аддае служэнню Богу, выконванню ягонага паклікання. Але я памятаю, так было за маіх часоў у семінарыі. Я памятаю, як таксама, не тое, што спрачаўся, але прабаваў мне адчыніць вочы адзін з маіх знаёмых, які казаў, што гэта не толькі пра ксяндзоў. Жніво сапраўды вялікае, але работнікаў мала, гэта пра кожнага чалавека, пра кожнага хрысціяніна, якога Бог запрашае на вось гэтае сваё жніва, на сваё жніво. Кожны з нас мае пакліканне расказваць пра Бога. Кожны сваім спосабам, кожны мае свае таланты. Не абавязкова словамі, можна сваім жыццём, сваімі ўчынкамі, па-рознаму. Але кожны з нас да гэтага пакліканы. Это правда. Гэта першае, што прыходзіць у галаву, калі я чую гэтае сённяшняе Евангелие. Але ведаеце, калі я сёння яго чытаў, я спатыкнуўся аб адно слово. І пра гэтае слово я хачу з вамі пагаварыць. А менавіта гэта самы пачатак сённяшняга ўрыўку, калі Езус глядзіць на людзей, якія сабраліся, каб яго паслухаць, і Евангелие кажа, што ён над імі злітаваўся, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя. Вось гэтае слово «пакінутыя». Я не ведаю, ці вы адчуваеце блізкасць гэтага слова, але мне здаецца, што гэта пра кожнага з нас. Пра мяне таксама. Як часта мы з вамі пакінутыя, як часта нас хтосьці пакідае, як часта хтосьці адыходзіць, вельмі дарагі і блізкі, важны ў нашым жыцці. Быць пакінутым гэта не толькі пра людзей, гэта пра тое, што цябе абмінае ў жыцці.
штосьці, што ты ніколі не дасведчыў, штосьці, што ты, напрыклад, губляеш сэнс свайго жыцця, мэту свайго жыцця, мары. Калі, ведаеце, прыходзіць такі час, калі ты перастаеш марыць. Это вельмі смутна, калі гэта надыходзіць. Штосьці, мы можам быць пакінутымі тады, калі мы разумеем, што ў нашым жыцці па тых ці іншых прычынах штосьці нас абмінае. Штосьці вельмі важнае. Вось мне здаецца, што гэтыя словы, яны сёння пра кожнага з нас. Гэта мы, тыя пакінутыя і вельмі часта знясіленыя. Вось гэтым, тым, што нас абмінае, тым, што мы пакінутыя. І на нас глядзіць сёння Христос. Глядзіць з літасцю, бо разумее гэты боль. Ён вельмі добра ведае, што такое быць пакінутым. І вельмі цікава, што ён на гэта згадзіўся сам. Вельмі цікавы момант. Да, можна вось прачытаць гэта Евангелие, спатыкнуцца вось на гэтых словах, узяць іх да сябе, і першае, што ў цябе нараджаецца, гэта вялікі жаль. І, канешне, да сябе. Пажалейце мяне хто-небудзь, да, вот. Я пакінуты, знясілены, столькі ўсяго мяне ў жыцці адмінула, столькі іншых людзей таксама ад мяне адышло, альбо здрадзіла, пакінула, падманула. І хочацца першае, што вось, неяк так злітавацца над самім сабой, пажаліцца камусьці. Вось, якія бедныя і нешчасныя ў гэтым. І гэта праўда. Гэта праўда, што мы бедныя ў гэтым. Але ведаеце, што цікава? Христос, калі бачыць, што ў ім нараджаецца, ён адразу хоча дапамагчы. Як? Ён разумее, што он усім не дапаможа. Ён выбірае 12 апостолаў, якія таксама былі такімі самымі людзьмі, знясіленымі і пакінутымі. Ён кажа, што вы будзеце маімі апостоламі, вы будзеце даваць штосьці важнае іншым. І мы сёння прачыталі іх імёна. Мы ведаем, што вось гэта момант, калі яны былі выбраныя. Але ведаеце, калі глядзім на гэтую гісторыю, то мы можам убачыць, што сапраўднымі апостоламі яны стануць пазней, яшчэ не зараз. А ведаеце, калі? Калі даведаюцца, што такое, калі Христос цябе пакідае. Калі пакідае, тваё жыццё пакідае сэнс. Калі яны ўбачылі смерць Хрыста. Калі яны прайшлі праз вось гэты досвед бессэнсоўнасці, яны сустрэліся з ім і прайшлі праз яго. І прайшоўшы, сталі сапраўднымі апостоламі. Раптам яны сталі здольнымі даваць штосьці большае іншаму чалавеку. Не проста спачуванне, а даваць сэнс, даваць жыццё. Вось гэта тое, пра што кажа Христос. І ведаеце, і мне здаецца, вот гэта вельмі такі важны момант, што калі ты сам сябе адчуваеш пакінутым і знясіленым, то у цябе ёсць два варыянты. Альбо ты будзеш страдаць над сабою, да, жаліцца над сабою, пакутаваць, распавядаць іншым, які ты бедны. Што, гэта не дрэнна, бо гэта дапамагае нам перажыць, але вельмі часта мы на гэтым толькі спыняемся. Альбо другі спосаб. Калі ты пакінуты і знясілены, ты пачынаеш аддаваць сябе іншым. І гэта вельмі складана, але так робіць Бог. І ў гэтым ёсць штосьці вельмі Божае. І ведаеце, мне здаецца, што вось, так дзейнічае Бог. Ён такі. Ён гэтаму хоча нас навучыць. Ён вучыў гэтаму апостолу. Пазней ён вучыў Паўла, які таксама стаў апостолам. А памятаеце, што Павел сказаў у пэўным моманце? Больш радасці ёсць у тым, каб аддаваць, чым у тым, каб забіраць. Гэта пра гэта. Калі ты найбольш патрабуеш чагосьці, то Бог нас заахвочвае, умей аддаць яшчэ больш. Это не укладваецца ў нашу галаву. Мы не прызвычаены да гэтага. Але гэта дзейнічае.
Я неаднойчы з гэтым сустракаўся, я неаднойчы бачыў гэта ў іншых людзях, якія перажывалі неяк там сваё духоўнае змаганне, сваё духоўнае жыццё. Я памятаю, калі вось я там у размове таксама пачаў жаліцца над сабой, што вось то не так, это не так, тое і плохо, тое не атрымліваецца. Чалавек мне кажа: калі ты не ведаеш, што рабіць, ідзі дапамагай іншым. Аддавай сябе, аддавай свой час, колькі зможаш. Можа, ты не здольны на штосьці вялікае, але каля цябе заўсёды ёсць хтосьці, хто патрабуе. Ідзі і аддай. І часамі гэта і ёсць той шлях, на якім мы адкрываем сэнс, на якім мы становімся сапраўднымі апосталамі, на якім мы, як апосталы, здольны пераадолець усе знясіленні і пакінутасці нашага жыцця. Бо апосталы, мы ведаем іх жыццё, ім не перашкодзіла нічога. Яны праходзілі праз вельмі вялікія розныя досведы, цяжкасці, але былі здольны праз усё гэта прайсці. Таму вось я спадзяюся, што вы гэта пачулі, што вы гэта зразумелі. Для мяне самого гэта такое заданне, да? Вось я гэта толькі так як бы зразумеў, да? Вот, убачыў, але вот как это выканаць, гэта цяжка, это не заўсёды так лёгка. Але вось гэты два выбары, калі ты знясілены і пакінуты: альбо шкадаваць самога сябе, альбо аддаць нават тое, што ты маеш іншаму, нават ведаючы, што, магчыма, гэты чалавек не адразу гэта прыме і зразумее. І няхай для нас таксама сёння будзе за ахвотай для гэтага вось гэтыя словы, якія я вам казаў, словы святога апостола Паўла. Больш радасці ў тым, каб даваць, чым у тым, каб забіраць, каб браць, аддаваць.